Пра што перажывае Лукашенка? Чаму яго паплечнікі супакойваюць пенсіянераў, а таксама ад якой сур'ёзнай праблемы беларускія ўлады адводзяць вочы? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Беларускія ўлады супакойваюць пенсіянераў. Цяпер гэтым заняўся дэпутат Палаты прадстаўнікоў і прапагандыст Вадзім Гігін. На сустрэчы з жыхарамі Барысава ён паведаміў, што цягам гэтай пяцігодкі пенсійны ўзрост у Беларусі не падымуць ні ў якім разе. І калі яму верыць, то значыць, што да абмеркавання гэтага пытання ўлады вернуцца бліжэй да 2030 года. Нагадаем, што па ацэнках экспертаў у будучыні наша краіна сутыкнецца сур'ёзнай пенсійнай праблемай, прычынай якой з'яўляюцца як дэмаграфічныя складанасці, так і працоўная міграцыя. Ужо сёння падняць пенсійны ўзрост, калі не ўсім беларусам, то хаця б жанчынам, раяць як прыхільнікі дзеючага рэжыму, так і незалежныя эканамісты. Але Лукашенка вельмі добра разумее непапулярнасць такога рашэння і ведае, што народ адрэагуе на гэтыя меры вельмі нервова, таму ён да апошняга адкладае вырашэнне гэтай праблемы. Не выключана, што нейкія рэальныя крокі будуць зробленыя увогуле ці то пасля смерці Лукашэнкі, ці то пасля яго уласнага сыходу на пенсію, бо ў першым выпадку яго гэта цікавіць ужо не будзе, а ў другім і адказнасць, і адпаведна увесь негатыў возьме на сябе пераемнік. 500 пацярпелых і мільённая шкода. Сілавікі накрылі фінансавую піраміду, якая некалькі гадоў дзейнічала ў беларускай сталіцы, а арганізавалі ўсё гэта двое мужчын, якія распаўсюджвалі інфармацыю аб наборы супрацоўнікаў у кампанію па арганізацыі мерапрыемстваў, падарожжаў, продажы нерухомасці і крыптавалюты. Яны абяцалі кандыдатам залатыя горы, высокі заробак, грашовыя бонусы і нават падарункі за добрыя вынікі працы. Але на тым жа сумоўі будучага работніка папярэджвалі пра абавязковую умову. Ён мусіў набыць партнёрскі пакет, кошт якога вар'іраваўся ад 200 да 4,5 тысяч даляраў. Маўляў, без гэтых курсаў доступ да працы будзе немагчымы, а калі ў чалавека не было грошай, то яму прапаноўвалі аформіць крэдыт. У выніку такога работніка затым і сапраўды бралі на працу, але ж яго задачай станавіўся пошук наступных ахвяр гэтай схемы. І такім чынам грошы новых удзельнікаў пераразмяркоўваліся паміж самімі арганізатарамі і часткова выкарыстоўваліся для выплат папярэднім укладчыкам, ствараючы ілюзію прыбытку. Як паведамілі ў следчым камітэце, на дадзены момант ужо ўстаноўлена 500 пацярпелых, а сума нанесенай ім шкоды перавысіла 1 000 000 беларускіх рублёў. Арганізатары схемы ўжо знаходзяцца пад вартай. На іх завялі крымінальную справу за махлярства, здзейсненая групай асоб у асабліва буйным памеры, і цяпер мужчынам пагражае ад 3 і да 12 гадоў калоніі. На ўдары па складах расіяне адказваюць ударамі па жылых дамах. Гэтай ноччу адбылася чарговая масіраваная атака па Кіеве, у выніку якой як мінімум 17 чалавек загінулі і яшчэ каля 50 пацярпелі. Прычым расіяне ўжо не робяць выгляд, што цэлілі ў вайсковыя аб'екты. Цяпер усе прылёты адбыліся толькі па цывільных. Так былі пашкоджаныя паштовыя склады, гандлёвыя будынкі і лагістычныя цэнтры. Таксама пад удар трапіла чыгуначная платформа, на якой мясцовыя жыхары чакалі сваю электрычку. У выніку з тых, хто быў на прыпынку, загінулі адразу 8 чалавек. Тым часам беларусаў працягваюць актыўна вербаваць у акупанты. Робіцца ўсё гэта праз сацыяльныя сеткі, месенджеры ды чаты. Прычым апошнім часам такіх заклікаў становіцца ўсё больш. Але беларускія ўлады і сілавікі, якія манітораць кожны чых у інтэрнэце і саджаюць беларусаў нават за лайкі, у гэтым выпадку проста ігнаруюць праблему. Ну а пакуль яны старанна заплюшчваюць вочы, маштаб бяды паціху нарастае. Як заўважылі журналісты Deutsche Welle, цяпер такія інтэрнэт-улёткі распаўсюджваюцца праз Telegram, Viber і іншыя платформы, уключаючы лакальныя чаты беларускіх гарадоў і нават вёсак. Беларусам прапануюць гіганцкія сумы грошай і розныя сацыяльныя льготы, а ў некаторых выпадках вярбоўшчыкі нават абяцаюць урэгуляваць праблемы з законам. Напрыклад, у адной з такіх прапаноў будучаму акупанту абяцалі адразу жа выплаціць каля 47 тысяч еўра. За такія грошы ў беларускай правінцыі можна купіць кватэру, і таму не дзіўна, што перыядычна
маргіналы вядуцца на гэтыя заклікі, падпісваюць кантракты і пасля ці то гінуць у першыя жа дні, ці запісваюць відэазвароты да сваякоў, дзе слёзна просяць дапамогі. Праўда, тут ёсць адразу некалькі важных нюансаў. Многія такія аб'явы абяцаюць беларусам ануляванне ўсіх крэдытаў і судзімасцяў. Такі падыход ужо даўно дзейнічае ў Расіі, але ж у беларускім заканадаўстве нічога такога няма, і ніякі кантракт не вызваляе будучага нябожчыка ані ад даўгоў перад беларускім банкам, ані ад іншых жыццёвых праблем. Больш за тое, па дзеючых нормах патэнцыйны акупант мусіць не толькі не пазбавіцца ад мінулай судзімасці, а яшчэ і атрымаць новую, бо для такіх ваякаў існуюць адпаведныя артыкулы крымінальнага кодексу, і пакаранне там прапісанае вельмі сур'ёзнае. Так, напрыклад, удзел грамадзян Беларусі ва ўзброеных канфліктах за мяжой без упаўнаважання дзяржавы кваліфікуецца як найміцтва і караецца пазбаўленнем волі ад 3 і да 8 гадоў, а за вярбоўку, навучанне, фінансаванне і выкарыстанне наймітаў прадугледжваецца ад 7 і да 15 гадоў калоніі. Але, як вядома, у Беларусі часам не да законаў, і цяпер гэтыя крымінальныя артыкулы выконваюцца выбарачна. Беларусаў, якія абараняюць Украіну, лукашэнкаўцы лічаць наймітамі і сапраўды судзяць іх і саджаюць на вялікія тэрміны. Ну а тых, хто ідзе ваяваць на баку расіян, улады Беларусі і сілавікі пакуль што лічаць за лепшае проста не заўважаць. Прычым некаторыя не хаваюць свайго ўдзелу ў так званай СВА і нават публікуюць у сацыяльных сетках фота і відэа ў форме і са зброяй у руках. Але калі гэтыя персанажы вяртаюцца ў беларускія гарады і вёскі, міліцыя не звяртае на іх увагі. І тут важна, што па самых агульных ацэнках на баку расіян ваюе каля 3000 беларусаў, і гэтая лічба паціху расце. Зразумела, што частка з іх, можа нават большая, загіне ці загінула ўжо. Яшчэ частка застанецца жыць у Расіі, але ж многія такія ваякі раней ці пазней вернуцца і ў Беларусь, і вось тады беларускім уладам і сілавікам прыйдзецца ўжо нешта з гэтым рабіць, бо гэта будуць не нейкія там ветэраны, а маргіналы без цывільнай прафесіі, якія ўжо забівалі людзей і яшчэ атрымлівалі за гэта вялікія грошы. Як такія людзі ўбудуюцца ў грамадства, адкрытае пытанне. Тым больш малаверагодна, што пасля шчодра аплачанай уседазволенасці яны захочуць ціха і спакойна працаваць за сціплыя беларускія зарплаты. Ну а Лукашенко прызнаўся, пра што ён апошнім часам думае і перажывае. Падчас сваёй нарады па стварэнні новай акадэміі інтэлектуальных тэхналогій ён заклікаў сваіх падначаленых думаць у першую чаргу пра тое, што ён можа выкарыстаць тут і цяпер. Акрамя таго, ён падзяліўся, што нярэдка разважае на тэму дронаў, якія цяпер сталі галоўнай зброяй. Але Лукашенко на іх спадзявацца не спяшаецца і прызнаўся, што перажывае, а што ж будзе, калі нехта вынайдзе спецыфічны сродак барацьбы з беспілотнікамі і, цытата, абнуліць усе беспілотнікі ў свеце. З іншых яго фразаў на гэтую тэму вынікае, што ён ужо даў каманду беларускім вучоным, калі не стварыць абсалютную зброю ад беспілотнікаў, то хаця б пачаць думаць у гэты бок. Савет міністраў Беларусі прыняў новыя правілы па абароне дзяржаўных таямніц і ўжо прыняў адпаведную пастанову. Паводле дакумента, у арганізацыях будуць стварацца спецыяльныя падраздзяленні па абароне сакрэтнай інфармацыі. Іх стварэнне і прызначэнне кіраўнікоў трэба будзе ўзгадняць КДБ, а самі кіраўнікі такіх структур будуць праходзіць сумоўе ў камітэце дзяржаўнай бяспекі. Пры гэтым самім арганізацыям, якія маюць доступ да адчувальнай інфармацыі, дазваляецца не ствараць уласныя падраздзяленне. Яны змогуць заключыць дамову з дзяржаўным органам альбо іншай арганізацыяй, у якіх такая структура ўжо існуе. Такія паслугі могуць аказвацца як платна, так і бясплатна. Іншае рашэнне беларускіх уладаў сур'ёзна зменіць сітуацыю на рынку нерухомасці. Нядаўна Беларусбанк паведаміў, што будзе выдаваць крэдыты на кватэры пад нечакана нізкі працэнт. Першыя 2 гады гэта будзе сімвалічны 1%, а па сканчэнні гэтага перыяду 15,4%. Па звестках эксперта па нерухомасці Наталлі Літоўскай, у гэтай праграме будуць удзельнічаць амаль усе мінскія камерцыйныя забудоўшчыкі, і гэта прывядзе да важных зменаў на рынку куплі і продажу другаснай нерухомасці.
нерухомасці. Паводле ацэнкі Наталі Літоўскай, другасны рынок страціць 20-30% пакупнікоў, у асноўным тых, каму не трэба купляць менавіта зараз, і хто можа пацвердзіць банку свае даходы. Да забудоўшчыкаў з партнёрскім крэдытам пойдуць бацькі, якія купляюць дзецям кватэру на выраст, і тыя, хто разглядае жыллё як пенсійную падушку бяспекі. У той жа час прапанова на другасным рынку пачне расці, бо калі у чалавека ёсць грошы і лішняя неліквідная кватэра, цяпер настае самы час, каб яе прадаць, узяць крэдыт і за 2 гады пагасіць яго, пакуль стаўка 1%. У выніку ўсё гэта згуляе на карысць пакупнікам, бо пры падзенні попыту база прапаноў будзе назапашвацца, а прадаўцы стануць больш згаворлівымі, прычым ва ўсіх сегментах. Днямі ў смяротнай гонцы на вуліцах Брэста загінулі адразу 3 чалавек, і цяпер сталі вядомыя новыя падрабязнасці гэтай трагедыі. Аказалася, што ДТЗ справакаваў 40-гадовы зваршчык Андрэй Чыкун, які нярэдка ганяў на сваім матацыкле з хуткасцю пад 200 км на гадзіну. І ў гэты раз на светлафоры ён прапанаваў выпадковаму кіроўцу Audi паспаборнічаць. Кіроўца машыны пагадзіўся, і яны тут жа зладзілі хуткасны заезд проста на ажыўленай вуліцы. Але ўсё скончылася бядой. Матацыкл Чыкуна уляцеў у мапед, у выніку чаго загінуў як кіроўца таго мапеда, так і сам байкер з 32-гадовай пасажыркай. Раней матацыкліст нярэдка хваліўся ў сацыяльных сетках сваімі рызыкоўнымі паводзінамі на дарогах, а на заўвагі ў каментарыях адказваў цытата: «Ну і што, затое не сумна». Але ўсё скончылася якраз такі сумна, і Чыкуна ўжо пахавалі, суправадзіўшы яго ў апошні шлях байкерскім картэжам. Ну а яго выпадковай ахвярай аказаўся 45-гадовы мужчына, які спакойна вяртаўся на мапедзе з рыбалкі і не даехаў да свайго дому літаральна некалькі соцень метраў. У Віцебску пачалася дзіўная актыўнасць сілавікоў. Цяпер мясцовая міліцыя зноў прыходзіць дадому да людзей, якіх пераследавалі за ўдзел у пратэстах 2020 года і ўнеслі ў базу беспарадкі. Сілавікі правяраюць, ці жывуць людзі па месцы рэгістрацыі, а таксама аглядаюць мабільныя тэлефоны. Праваабаронцам ужо вядома пра некалькі выпадкаў, калі пасля такіх праверак на людзей складалі пратаколы за распаўсюд экстрэмісцкай інфармацыі. Цяпер іх чакаюць суды, штрафы альбо адміністрацыйныя арышты. Нагадаем, што базу грамадзян, вядомую пад назвай беспарадкі, сілавікі стварылі пасля масавых пратэстаў у жніўні 2020 года па асабістым даручэнні Аляксандра Лукашэнкі. Афіцыйна яна называецца «Адзіная інфармацыйная сістэма» у ліку удзельнікаў акцый пратэсту. У гэтую базу ўносілі звесткі пра ўсіх беларусаў, якіх затрымлівалі ці проста ідэнтыфікавалі на несанкцыянаваных уладамі акцыях, а таксама пра адміністратараў і удзельнікаў лакальных тэлеграм-каналаў. Прасцей кажучы, гэтая сістэма выкарыстоўваецца для уліку, кантролю і збору інфармацыі пра людзей, якіх улады Беларусі звязваюць з пратэснай актыўнасцю. Мяркуючы па новых праверках у Віцебску, даныя з гэтай базы працягваюць выкарыстоўвацца і цяпер, пра 6 гадоў пасля падзей 2020 года. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.